Трэба сказаць, што катастрофа Чарнобыля гэта вось тая трагедыя, якая спадарожнічае нам цяпер і будзе спадарожнічаць яшчэ сотні гадоў. Мы павінны зразумець, што наша нацыя жыве з трагедыяй Чарнобыля. І в залежнасці ад таго, як мы будзем себе паводзіць у гаспадарцы, у сістэме выхавання, у сістэме дачыненняў з прыродай, з людзьмі, будзе залежаць наша будучыня, дэмаграфічная наша будучыня, наша здароўе, наша эканамічная будучыня, бо здароўе гэта таксама эканоміка. Вось гэта вельмі важна зразумець, што гэтая трагедыя ёсць наша нацыянальная трагедыя. Паўтараю, мы павінны будаваць так жыццё і палітыку нацыі, каб выйсці з гэтай трагедыі жывымі, здаровымі і мець светлую будучыню. Гэта вельмі сур'ёзна. Калі здарылася гэтая катастрофа, ніхто у Беларусі нічого не ведаў. Это праз некалькі дзён паявіліся інфармацыі, але людзі нічого не разумелі, што рабіць, што адбылося. І вось толькі праз 14 дзён па тэлебачанні выступіў Гарбачоў, які сказаў, што адбылася невялікая ўцечка радыяцыі. І вось тут ёсць такая праблема, пра якую я хачу пагаварыць. Таму што у гэтай катастрофе адлюстравалася шмат такіх сутнасных праблем, як тып грамадства, тып ментальнасці, якая была ўлада, якія былі дачыненні. Это ўсё накладвалася на тое, што працавала супраць людзей. Бо гэтай савецкай уладзе ёй абходзіла перш за ўсё уласная улада, уласная ідэалогія, уласны дабрабыт. Всё остальное не мела значэння. Это сутнасць гэтай улады, яна як бы дзейнічала, захоўваючы сама сябе. І гэта можна ўспрымаць на той час як пэўную такую аб'ектыўную сацыяльна-палітычную рэальнасць. Але ёсць і другі аспект, які добра праяўляецца зараз, відавочна. Што гэтая ўлада, пэўныя спецыялізаваныя колы гэтай улады выкарыстоўвалі гэтую катастрофу для ажыццяўлення сваіх геапалітычных і дэмаграфічных мэт. Гэта добра было відаць і ў 30-е гады, і ў 20-е, і асабліва ў перыяд Вялікай Адчыннай вайны, так званай, як яны называлі Другую сусветную вайну. Калі выкарыстоўвалі магчымасць ваенных дзеянняў, каб знішчыць беларускі народ. Для этого были створаны, коротко, штаб партизанского руху у Москве, які узначаліла НКВД, присылали сюды своих людей, адпаведнымі правакацыйнымі методамі, скажем, забивали немцы каля вёскі, немцы спаливали вёску и так далее, организовывали это партизанские отряды, вось, якія, по успамінах гісторыя доказывае, были найбольшай плягай для народа. Найбольш пацярпелі нашыя людзі ад партызан, а не ад немцаў. У 43-м годзе быў спушчаны загад стаўкі знішчаць усе школы, усе вялікія будынкі у Беларусі, і яны былі спалены і знішчаны. Знішчалася інтэлігенцыя. Чаму? На што это рабілася? І ўсё развалівалася на немцаў. І вот в 44-м годзе, калі прыйшла сюды савецкая армія, мабілізавалі усіх, хто не быў мабілізаваны. Асабліва ў Заходняй Беларусі. Вот мой бацька падтрапіў пад гэтую мабілізацыю.
І гэтых людзей 2 тыдні іх там абвучвалі, абвогуле нічого не вчылі. Яны без зброі кідалі на нямецкія кулямёты. Десяткі тысяч было знішчана немцамі, тому што іх кідалі беззбройных. Я прыводжу гэтыя факты, каб паказаць, як вот у гэтай вайне, дзе трэба было перамагчы немца, як адначасна выкарыстоўвалася вось гэтая сітуацыя, каб знішчыць гэтае насельніцтва, якое тут было. Яго знішчалі. А што было потым? Тыя людзі, якія трапілі ў палон, якія вярталіся назад, куды іх накіроўвалі? У ГУЛАГ, у Сібір. Таму геноцид вайной не спыняўся. Просто гэтая ўлада выкарыстоўвала Другую сусветную вайну, каб прадаўжаць сваю работу, якія рабілі ў 30-х годах. Так вот, у Чарнобылі мы бачым вельмі падобную сітуацыю. Вельмі падобную. Но глядзіце. Кампартыя была добра, зараз ўсё вядома, добра інфармаваная ў першы ж дзень, калі адбылася гэтая аварія. Кампартыя была добра інфармаваная. Што адбылося? Інфармаваная была, што можна рабіць. Яны засакрэцілі ўсё і нічога не рабілі, што можна было рабіць. А што трэба было рабіць? Першым чынам у атмасферу быў выкінуты изотоп йода-131. Его было наиболее спочатку. Это вот йод 131, цезий 134, 137. Это легкие элементы. Паўраспад 8 дзён. Значит, за какие-нибудь 2 месяцы йодной радиации уже не будет, она распадается. Хуткі распад, это самый великий удар. Что трэба было зрабіць на гэты час? На гэты час трэба было зрабіць так, каб максимально забяспечыць ахову насельніцтва. Каб люди не выходили на открытое место, там не купались, не загорали, не скапливали, каб люди больше сидели дома, закрывали форточки, это одно. Другое, каб люди споживали протекторы. А протектором является йодистый калий. Не йод молекулярный, люди не ведали, на вот молекулярный йод пили, кто там, а йодистый калий. Это элемент, який каштуе копейки. Яго поўна. Яму для того, каб ужить этого йодистого калия, это на кончичку ножа трэба было на день растворить в воде и принять. Это нічога б не каштавала. Притым это йодисты калий поўна ўсюды было. Нават у аптэцы можна было купіць у некаторых. Трэба было даць загад, каб люди прымалі гэты пратэктар. Это моцны пратэктар, он не пускаў гэты самы радыактыўны изотоп. Нічога не было зроблена. Чаму не было зроблена? Наадварот, у гэты час, вот тут ужо Наташа гаварыла, на першамайскай дэманстрацыі ў Гомелі спецыяльна сагналі ўсіх дзяцей. І тварыў гэта такі Камай, ён яшчэ цяпер жыве, яшчэ дае подлае інтэрв'ю, дзе ўсё хлусіць. Это был самый наибольший злочинство в Гомеле. Мы весь час домогались, как его судить и посадить в тюрьму. И он был депутат Верховного Совета. Вот. Так вот, что это обозначает? Это обозначает, что масса людей, в той час, когда это изотопы опускались, когда это было солнце, когда был пыл, и они опромінювалися йодом 131. Когда человеку 70 годов, гэта апраменьванне асабліва на яго уплывае, але не так. А вот на дзяцей гэта уплывае катастрафічна. Вот усё тое пакаленне, якое атрымала апраменьваючы удар йодны, яно вот і дае тую статыстыку зараз і па лейкеміі, і па сардэчных захворваннях, і па ракавых, і па ўсіх. Значыцца, створана была такая умова, каб насельніцтва проста захварэла. Просто захворели. Адразу, як узнік пажар, трэба было яго патушыць. І тут сапраўды тыя пажарнікі зрабілі подзвіг, бо неабходна было патушыць. Далейшыя падзеі, узнікае шмат пытанняў. Это была бесталковасць, а ў нейкай ступені, можа, пэўны накірунак у гэтай усей справе. Таму што якая могла быць дэзактывацыя, мылі дахі дамоў, што трэба было вывезці людзей. Першым чынам трэба было вывезці людзей.
Мільёны грошай былі кінуты, абмывалі там дахі, закапывалі гэтыя вёскі, тут жа жылі людзі. Я быў у гэтых вёсках, я быў у Вепрыне, быў у Чудзянах, быў у тых новых, якія пабудавалі побач за 11 кіlometrаў ад гэтых, якіх закапалі. Вот. Усё гэта выглядае, на першы погляд, бесталкоўем. Але мы ведаем, што ў савецкай палітыцы было так званае кіруемае бесталкоўе. У выніку гэтага яны 18 мільярдаў даляраў пусцілі, як кажуць, паветра на дэзактывацыю, задзейнічалі 880 тысяч ліквідатараў, якія працавалі па ўсёй тэрыторыі. А насельніцтва рэальна пачалі адсяляць толькі тады, калі Народны фронт ужо прыйшоў у Верховны Савет, это 90-е гады, і калі проста ўзялі іх за горла. У 86-м годзе не было ніякіх, быў Савецкі Саюз, не было ніякіх арганізацый, ніякой свабоды, нічога. Людзі, нават калі хто што разумеў, то яго ніхто не слухаў, што ён там мог высказаць, яшчэ пасадзілі. Несцярэнка, вядомы вучоны, ён хадзіў у ЦК, ён разумеў, што адбываецца, наш Нікітченка. Іх ледь не пасадзілі, іх ніхто не хацеў слухаць, яны трапілі пад абструкцыю. А это вядомыя былі вучоныя, іх не слухалі. І вот калі з'явіўся Народны фронт в 89-м годзе, то з'явілася сіла. Вот тут ужо прыйшлося слухаць. І ў 89-м годзе мы збіралі велізарныя мітынгі па 30 тысяч чалавек, антычарнобыльскія. Мы запрашалі туды тых міністраў, быў такі бур'як. Ён быў бурак, але каб не падумалі, што ён беларус, ён пісаўся бур'як. Вот. Мы іх прымусілі прыходзіць на мітынгі. І прымалі адпаведныя рэзалюцыі, стваралі розныя, так сказаць, блакіроўкі, давалі факты, якія немагчыма было скрыць, паказвалі дакументы, ўсё, ім не было куды дзявацца. Калі ў нас ужо в Верховным Савеце была дэпутацкая пазіцыя Народнага фронта, то фактычна Народны фронт прымусіў іх заняцца чарнобыльскім заканадаўствам. І былі прынятыя законы, і тады людзей пачалі адсяляць, там, дзе Пячкіўры было, Чудзян, усюды ўжо там, дзе яны пражылі ўжо 3 гады, амаль што, і атрымалі велізарныя дозы. Вот, калі вот прасачыць такую лінію, то атрымліваецца, што ўсё кладзецца на тое, каб гэтыя людзі загінулі. Каб яны проста не былі, і толькі калі іх сілы, кажуць, проста, бо мала того, фронт бы нічого не зрабіў, каб не падтрымаў народ. Велізарнае было зрушэнне. Першы чарнобыльскі шлях. А чарнобыльскі шлях – это вот то, пра што я кажу, это вот тое наканаванне, якое прынесла нам эта катастрофа. Адбыўся 30 верасня 89 года. Па ўсей Беларусі поехали фронтовцы, организации были по всей, было 500 организаций по всей Беларуси, фронтовских, уже на той час. И вот з усей Беларуси повинны были идти люди в Минск. Мы думали собрать 1 миллион людей. Что они сделали? Они заблокировали, пустили внутренние войска, пустили милицию, заблокировали все дороги. З Гомеля вышла манифестация 700 человек. По дороге они дошли до Минска, то было значно более. Их так само дороги перегороджали, хапали назад. И тем не меньше, у Минск пришло 30 тысяч человек. И тем не меньше. Вот. И мы там из Москвы запросили ученых, і Олесь Адамович присутнічав, і потім у Червоному костьолі робили пресову конференцію, і виступали відомі учені, це і Петраєв, і Конопля, які вже не живуть, які займалися гэтымі питаннями, Нестеренко. І тут уже шило в мешку сховати було ніяк немагчыма. І просто їх вимусили приймати законодавство, приймати відповідні норми, людям почали виплачувати, тим ліквідаторам, значить, це забезпечення вітамінами і так далі. Трошки почало приходити у певну норму, як треба було робити. Ну і от глядите, що далі. Що вивела наука? Що
першы этап, вот удар радыяцыі, ён потым толькі дасць свае вынікі масавыя. І што толькі ў трэцім пакаленні вот ужо будзе масавае захворванне на рак, якія хваробы, ўсё. Это все было тады, в 90-х годах, прописано, об этом говорили с трибуны Верховного Совета. Вот теперь это уже началось. Это теперь уже началось. И фронт у 89-м году створил организацию, которая называлась «Дети Чернобыля». Мы тысячи детей вывозили за межу у чистые зоны, как дети, хоть там месяц побыли и поели чистых продуктов. З Альманаў, там, зусюль вывозили детей. Потом была створена еще одна организация «Дети Чернобыля», якая по всей Беларуси ездила, разводили там разные витамины, разные все. Где теперь эта деятельность и где теперь эта организация? Это режим все закрыл, все знищил, все заборонил. А это крайне было необходимо, как выратовать молодое поколение. Значит, есть тенденция. Далее. Йод, як уже сказал, 8 дзён його паўраспад. Цезій 137, якого вельмі шмат, 33 годы. І стронцій 90, який так само у великой колькости, але ён далеко не пошел, він тяжкий элемент, він випав ближей. 28 годов. Значит, фактично мы уже прожили больше 30 годов, и мы уже маем период паўраспаду цезія. Но только паўраспад, это первый паўраспад отбылся. На тых землях не может, радиация, конечно, она мигрирует, все это повинно докладный контроль быть над усім. Але что отбылось? Отбылось что начинаючи вот где-то 13-й год, фактично с 8-го года, половина земель уже уведена у севозворот. Тих земель, які заражені радіацією. Що роблять? Та продукція, яка заражена радіацією, змішують з чистою продукцією і дають білорусам. Чистая продукция, она идет в Москву. Вот это, что гандлюют там молоком, все это все идет чистая продукция. Те московцы, які приїжджають на Беларусь, тут свої фірми закладывают и выпускают продукцию, не только чистую продукцию, выпускают и отправляют в Россию. Усе, що заражено чорнобильською радіацією, воно йде на споживання білорусам. І ось тут самий важливий момент треба зрозуміти, треба со школи, так кажуть, щоб кожен розумів, що таке колективна доза радіації. Ось це змішування заражених продуктів і незаражених, і розповсюдження по всій нации, по всей популяции, оно приводит до того, что все люди, вся нация, они набирают, накапливают огульную коллективную дозу. И у вынику отбывается огульное захворювання нации. Мы бачим и демографичные проблемы, меньше наражается, мы бачим и раковые захворювання, мы бачим и сердечно-сосудистые. Это все связано с этим. Ось гэтае атручванне, радыяцыя нікуды не знікае. Яна не выводзіцца. Гэтая калектыўная доза, якая набіраецца нацыяй, гэта фактычна павольнае забіванне беларускага народа. Это то, што афіцыйна зараз робіць гэты рэжым. Што рабіў і той, савецкі рэжым пробуюць, але тады яны не маглі это скрыць, тады мы это вельмі жорстка ставілі ў парламенце.